Так, калі верыць маёй прозе OBS Studio, то мы ўжо пачалі. Калі ласка, сябры, калі вам мяне добра бачна, скажыце гэта, і калі чуваць добра таксама. Бо я, як вы можаце заўважыць, настроіў сабе крыху фільтры святла. Щас мне хаця па шчырасці не падабаецца, як я выглядаю тут. Так. Ну дзе ж яно? Ага, ёсць. Так, сябры, скажыце, як мяне чуваць? Здаецца, камера настроілася збольшага, хаця мне якасць відэа не падабаецца. Ну, ладно. Будзем працаваць з тым, што ёсць. Спадзяёмся, што большасць глядзіць на смартфонах, то не вельмі это будзе для вас прынцыпова. Так. Что там з гукам у нас? Ага, чую сябе. Не чую чамусь, не бачу чамусь лічыльніка праглядаў. Не бачу, колькі людзей глядзіць. Так, піша 11. Окей, сябры, напішыце, калі ласка, хто ў чаце. Вітаю ўсіх, вельмі рады вас усіх бачыць. 11 чалавек нас зараз глядзіць. Сёння у нас стрым вельмі насычаны. Шмат што трэба сказаць. Я падрыхтаваў для вас шмат інфармацыі, вельмі старанна сёння гатовіўся. І хаця не вельмі, як бы, падаецца дзень насычаны падзеямі, але нам сёння ёсць аб чым адназначна паразважаць. Вось, і зараз менавіта мы гэта і пачнем рабіць. Так, наш план на сёння наступны. Спачатку мы паразглядаем з вами навіны, якія вы маглі прапусціць, пасля чаго перайдзем да пытанняў, як дзяржава высмоктвае з беларусаў грошы, точнее плануе гэта рабіць. Што і атрымаецца з гэтага пакуль не ясна, але тэндэнцыя абсалютна відавочная, і гэта я смог зразумець, прааналізаваўшы цэлы шэраг эканамічных навінаў, аб якіх мы таксама з вами сёння паразмаўляем. Вось пра гэты адпыльвач дзяржаўны, які высмоктвае грошы з нашых кішэняў у фінансавую піраміду, мы сёння таксама пагаворым. Пасля пройдземся па санкцыях. Это, я лічу, перамога тыдня у нас была. Ну і, в прынцыпе, ўсё. Падчас нашай размовы, канешне, абавязкова згадаем сітуацыю з Іранам і будзем адказваць на вашыя пытанні, якія, я спадзяюся, будуць. Так, Снежка піша: вітаю, Мікола, гук добры. Дзякуй вялікі, 13 чалавек нас глядзіць. І перад тым, як мы пачнем, я нагадаю, калі ласка, скіньце спасылку на гэты стрым сваім сябрам, знаёмым, у чацікі, у прыватныя паведамленні, але толькі тым, каму вы давяраеце. Асабліва уважліва, калі вы знаходзіцеся ў Беларусі. Глядзіце, рабіце это толькі з тымі, хто вас дакладна не здасць, таму што ехаць вам на суткі з-за майго стрыма абсалютна не абавязкова. Такім чынам пачынаем. Навіны, якія вы маглі прапусціць. 23 красавіка было прынята Турчыным пастанова, па якой павышаецца на 7% уцільзбор. Уцільзбор – гэта збор, які здымаецца пры вытворчасці новай тэхнікі на тэрыторыі Беларусі і пры увозе новай тэхнікі. Абарона рынка саюзнай дзяржавы, вось як яны патлумачылі гэты крок. Гэта што будзе азначаць, што машыны з еўразвязу, калі яны яшчэ ўвогуле прадаюцца ў Беларусі, стануць яшчэ даражэйшымі, але галоўным чынам, мне падаецца, гэта пошліна ўведзеная супраць кітайскіх аўтамабіляў, якія захопліваюць беларускі рынак. Вось. Па факце, гэта той жа від схаванага падатку, які ў большай частцы будзе перакладзены на
лепшы спажыўца, бо вытворца ці экспартёр ён гэтыя 7%, конечно же, канвертуе у павышэнне кошту, і тыя людзі, якія купляюць не беларускія і не расійскія аўто, будуць зараз плаціць болей. Ну і чакаецца, што дзяржава таксама болей збярэ налогаў, падаткаў, аб чым будзе пасля. Упаў сярэдні заробак у Беларусі, значыцца, дадзеныя гэта старыя зносна па сакавіку яшчэ 2026 года. Высветлілася, што ён падрос, але так і не дарос да ўзроўню снежня 25 году, бо ён падаў 2 месяцы запар. Зафіксуем гэта ў сябе ў галаве і пайдзем далей. Лукашенко паехаў у Петрыкаў і там сказаў, што трэба прыбраць так званыя ФАПы і акушэрскі, это фельчарска-акушэрскі пункт, і там паліклінікі непатрэбныя, нібыта у такой колькасці ў беларускіх райцэнтрах. Вы ведаеце, не вельмі люблю цытаваць Лукашэнку і аналізаваць неяк ягоныя прамовы, але тут ягоныя словы кладуцца вельмі добра у канву таго, што мы сёння разглядаем, таму працытуем. Вось, значыцца, ягонае, што ён сказаў. Надо разобраться, чтобы мы не тратили лишние деньги. Я не за то, чтобы позакрывать ФАПы, больницы участковые, но надо посмотреть там, где надо. Тара-та-та-та-та, поручил министру здравоохранения Хаджаевой, чтобы тот еще раз прошелся по стране и посмотрел, где нам что надо, а где не надо. То бок, разумеете, это оказывается у нас понабудовали ажно лишних. Ажно настолько шмат их стало, что уже здесь уже и не треба. Вместе надо посмотреть, может где-то добавить надо ФАПы и так далее. То бок только что он сказал, что треба прибрать, а уже говорит, что уже треба додать. Так ты вызначься. В частности, говоря об участковых больницах в регионах с сокращающимся населением, он предложил частично использовать их базы для организации пансионатов круглосуточного пребывания для людей пожилого возраста. Вы глядите, який рационализатор. И он вот тут змог улезти и рассказать, куды девать людей сталого узросту. Это что у нас, не хапае пансионатов? Ці у нас людей сталого узросту, у іх настолько шмат грошаў, что они только думают, где б нам отпочить. То бок, зараз, ладно, до выснову крыху позднее подойдем. И Лукашенко отметил, что ФАПы возьмут для людей, но исходить нужно из целесообразности. Ну и это зеркало нагадывает, 3 апреля, открывая в Минске новую поликлинику, Александр Лукашенко с трибуны попросил прекратить ныть и плакать по поводу того, что в Беларуси недостаточно медиков. Людей у нас хватает, заявил политик. Ну, давайте зараз расшифроўваць з лукашэнкаўскай мовы на чалавечую, што гэта значыць. То бок, ён шукае, дзе сэканоміць. Дзяржава шукае, дзе сэканоміць. Ахова здароўя ў нас пераважна дзяржаўная і бясплатная. Адпаведна, вялікая колькасць вось гэтых ФАПаў, гэтых паліклінік у райцэнтрах, дзе ты асабліва не састражэш з людзей платных паслугаў і дзе ўтрыманне іх каштуе грошаў. Канешне, гэта капейкі, але як ён калгасная душа, то ён нават за гэтую капейку удавіцца. І ён шукае, дзе б можна гэта прыбраць, але пры гэтым так, каб не выклікаць гнеў насельніцтва. Бо калі ён завтра заявіць, што все, мы прыбіраем там ва ўсіх райцэнтрах нерэнтабельныя ФАПы і паліклінікі, вядома, гэта выкліча пратэст. То бок ягоная мэта падаць гэтае непапулярнае рашэнне такім чынам, каб не было ў народа вялікай незадаволенасці. Бо калі пачынаеш такія рэзкія рашэнні прымаць, гэта можа выклікаць выбух. Асабліва зараз у сітуацыі, калі ўсё, людзі таксама ніколі, як і апошнія зрэшты гады, ніколі не былі дужа задаволеныя рашэннямі Лукашэнкі. Вось. І
Тому ён, глядите, как подходит. Давайте уберем. Нет, ну если надо, то давайте и поставим. Хотя нет, все-таки надо убрать. Ну, из этого всего классичное. И, конечно же, отказность одразу перекладая на министра аховы здоровья. Он ему в такой мягкой форме намекнул, что давай-ка ты это зраби, и коли будет народная незадоволенность, то стрелы в любом выпадку посыплются на гэтага министра аховы здоровья. А у цэлым, конечно, яны шукаюць, дзе можна сэканоміць, каб меней абслугоўваць насельніцтва, меней выдаткоўваць дзяржаўных бюджэтных грошаў. Ідзем далей. З 1 траўня ўводзіцца абавязковая лічбавая маркіроўка на безалкагольныя напоі і сокі. Што такое лічбавая маркіроўка? Гэта ставіцца такі штрых-код на тавар, які дазваляе адсочваць ягоную вытворчасць, транспартыроўку і продаж. То бок гэта тыпу як зручна для бізнеса, але па факце все выдаткі на гэта складуць на каго? Вядома ж, на бізнес. Бізнес што зробіць? Як мінімум часткова перакладзе гэта ізноў жа на спажыўцоў, то бок на нас з вами. То бок он скажа: ага, з мяне бяруць больш выдаткаў, ну тады я просто падвышу цану, каб адбіць свае выдаткі, вось гэтыя, которые у меня забрала дзяржава. Вынік з гэтага такі, што гэта яшчэ адзін схаваны падатак фактычна. То бок, глядзіце, яны не хочуць наўпрост уводзіць новыя падаткі, яны падаюць іх пад рознымі соусамі. Там маркіроўка, утылізацыйны збор, там крышачку павысілі, там павысілі. Ну, глядзіш, гэта не вельмі як і адчувальна выглядае. Да гэтых всіх навінах мы з вами яшчэ потым вернемся, а пакуль паглядзім на Літву. Заявіў старшыня дэпартамента дзяржбяспекі Літвы, што нягледзячы на тое, што некаторыя палітыкі літоўскія выступаюць за дыялог з Лукашэнкам з нагоды там разморозкі адносінаў, ён, кіраўнік дэпартамента дзяржбяспекі, лічыць, што Ремигиюс Бридикис яго завуць. Так, Ремигиюс Бридикис. Што спецслужбы бачуць у такой разморозцы адносінаў патэнцыяльны рост рызыкаў. Бок бачыце, людзі, якія абазнаныя, якія маюць канкрэтны доступ да інфармацыі, яны не пітаюць ілюзій. У адрозненні, на жаль, ад некаторых палітыкаў і палітычных дзеячаў не толькі літоўскіх, але і беларускіх эмігранцкіх. Цікавая навіна. Польскія вынішчальнікі перахапілі 2 расійскіх самалёта Су-30 над Балтійскім морам. F-16 польскія сёння гэта было, перахапілі 2 расійскія самалёты у адказ на тое, што яны парушылі межы НАТО. Аператыўнае камандаванне паведаміла, што, прабачце, учора гэта было, не сёння, учора гэта было, што яны ляцелі ў міжнародным воздушным прасторы над Балтійскім морам без пераданага плану палёта і з выключанымі транспондерамі. То бок, калі глядзець, навошта это робіцца, конечно, гэта быў не выпадковы залёт, гэта прамацвае такім чынам абарончыя мажлівасці НАТО Расія. То вы глядзіце, яны глядзяць, адрэагуюць, не адрэагуюць. А калі адрэагуюць, то як? А з якога самалёта аэрапорта падняліся вынішчальнікі? А як хутка яны даляцяць? А якія меры прадпрымуць? То бок гэта прамацванне. Прамацванне, такое разнавіднасць, зноў жа, выведкі, дзіры ў абароне на выпадак будучага канфлікту. Ну і, канешне, адна з гібридных, зноў жа, са стратэгій гібриднай вайны. Зараз пра Іран. Таксама цікавыя падзеі разгортваюцца. Ідзе, як вы ведаеце, пакуль што яшчэ не аднавіліся паўнамаштабныя баявыя дзеянні, хаця я спрагназаваў, што это адбудзецца, паглядзім, ці збудзецца мой прагноз. А пакуль ідзе тыпу перамір'я і спробы дасягнуць нейкай здзелкі пры пасярэдніцтве Аббаса Аракчы, это міністр замежных спраў Пакістана. Значит, Міністэрства замежных спраў Ірана, гэта апошні апдэйт, заяўляе, што на дадзены момант прамыя перамоўныя сустрэчы з ЗША не плануюцца. То бок Трамп, як у сваім духу, крышачку патарапіўся, скажем так мякка. Плануецца, аднак, сёння сустрэча Аббаса Аракчы у Исламабаде з Кушнером і Уиткофом. Планавалася, это спецпрадстаўнікі Трампа, планавалася таксама, што паедзе Джей Ді Вэнс, аднак калі ён даведаўся, што
іранскі бок, а менавіта Мохаммед Габер Галібаф, это спікер парламента, не поедзе. Ён сказал, так і я не поеду, нафіга мне гэта трэба. Тоже такая цікавая, як іранцы імкнуцца унізіць ЗША, так, прынізіць, адпраўляюць на перамовы такога ўзроўня. Каго? Спікера парламенту. Хто такі спікер парламенту ў такой краіне, як Іран? Ён не вырашае ўвогуле нічога. Ну, это горш, чым наша Качанова, разумееце? Вось, 22 красавіка іранскія вайскоўцы падплылі да кантэйнера воза МСC Франческа. Увага на экран. Вось гэта кадры, якія распаўсюдзіла іранскае тэлебачанне. Падплыўшы туды, каля 20 узброеных чалавек, яны захапілі гэтае судна. На борце было блізу 40 чалавек, у тым ліку капітан Чарнагорац. І вось зараз в чым палягае самая інтрыга. Судна гэта належыць так званай Mediterranean Shipping Company, а яна, ў сваю чаргу, належыць Джанлуіджі Апонте. Гэта мільярдэр грэцкага паходжання, 48 у спісе Forbes па сусветным багацці, і блізкі да Трампа. Удзельнічаў у ягоным бізнес-праекце па панамскім канале, і ягонага Джанлуіджы гэтага дзеці, якія з'яўляюцца дырэктарамі кампаніі, нават сустракаліся з Трампам па гэтай нагодзе і як бы вхожыя да яго. То бок глядзіце, на якое свядомае абвастрэнне пайшоў Іран. Яны захапілі судна, якім валодае блізкі партнёр Трампа. Ну, можа, не блізкі, ну, тым не менш партнёр, чалавек блізкі, які мае агульныя справы з Трампам. Вось, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Чарнагорца гэтага, яны адбуксіравалі гэтае судна, ўзялі іх там у палон, чарнагорца, гэта харваты у тым ліку. Вось. Далей, Міад Малікі, гэта амерыканскі эксперт з Мінфіна ЗША, гаворыць, што ад сённяшняга ціску, які адбываецца на іранскі рэжым, гэта дыпламатычны, эканамічны і, канешне, вайсковы ціск. Рэжым аятол губляе 435 мільёнаў долараў у суткі. Яшчэ Іран пагражае паабрываць падводныя кабелі, якія ідуць праз Армузскі праліў, тым самым пазбавіўшы краіны заліва інтэрнету. Праз Армузскі праліў увогуле ідзе да 15% падводнага вось гэтага трафіка сусветнага. То бок пагроза сур'ёзная. Глядзіце, як дзейнічае дзяржава-тэрарыст. Ну, карацей, просто нагадзіць, па максімуму нагадзіць сябе. Яны і самі пацерпяць, яны это прызнаюць. Да, мы пацерпім таксама адабрыў, але нічога страшнага, галоўнае, што мы нагадзім усім наўкол. Ну, глядзіце, як тактыка такая самая, як у Расіі, рассылаць ракеты па гатэлях, сеяць хаос і шкодзіць усім і сябе ў тым ліку. Галоўнае, каб у соседа корова здохла, і то і будзе радасна. Ну і далей такая цікавая навіна. Рэза Пехлаві, гэта лідар іранскай апазіцыі, досыць рэзка выказаўся аб еўрапейскіх леваліберальных СМІ. Прапаную, там 4-хвілінная прамова на ангельскай мове, ну мы ўсё не будзем слухаць, прапаную паслухаць 1 хвілінку, а потым я вам перакажу змест усёй прамовы. I have spent the past several weeks traveling across Europe, speaking to members of parliaments, governments, and the press. My visit had one objective: to give a voice to the millions of Iranians held hostage by the Islamic Republic, its terror, and its internet blackout. The millions of Iranians who have been silenced. But I can now say with confidence that that silencing, that censorship, is not just happening at the hands of the regime in Iran, but by the international and particularly. Ну, карацей, сутнасць, хто зразумеў па-ангельску, той зразумеў, а хто не, дык я падкажу. Ён толькі вярнуўся з паездак па прэс-канферэнцыях у Стакгольме і ў Берліне. І вось ён гаворыць, што падчас некалькіх гадзін на гэтых прэс-канферэнцыях ні адзін журналіст не спытаў яго пра 40 000 забітых суайчыннікаў. І не пра 19 пратэстоўцаў, якія казнёныя ў іранскіх турмах, а толькі бясконца крытыкавалі кіраўніцтва ЗША. Ні адзін журналіст, гаворыць Рэза Пехлаві, не задаў аніводнага пытання сваякам 2 забітых пратэстоўцаў, якія былі прямо там на прэс-канферэнцыі. А адзін шведскі палітык увогуле сказаў: мы, говорит, не ўпэўнены, што іранскі народ гатовы да дэмакратыі.
Я хочу сказаць гэтым журналістам і палітыкам, гаворыць Рэза Пехлаві, 40 тысяч іранцаў аддалі свае жыцці дзеля дэмакратыі. Журналісты, гаворыць ён, крытыкавалі ЗША за ліквідацыю Хамейні, забойцы майго народу. Неважна, ці ўмеюць вашыя журналісты рабіць сваю працу, ці могуць вашыя палітыкі прымаць рашэнні і дзейнічаць. Нават калі нам давядзецца змагацца ў адзіночку, мы працягнем гэтую барацьбу да перамогі. Вельмі мудрыя словы, я лічу словы сапраўднага палітыка. Я чамусь яму веру, не гледзячы на ягонае манархічнае мінулае і нават будучыню, так, чамусь мне хочацца верыць гэтаму чалавеку. Факт у тым, што глядзіце, да чаго дашлі вось з гэтай леваліберальнай павесткай еўрапейскія СМІ, а яны пераважна леваліберальныя па сваім ідэалагічным накірунку, разумееце. Пры тым, што Іран гэта краіна, дзе рэальна жанчыны паняволеныя, дзе рэальна ЛГБТ людзей казняць, караюць смерцю, разумееце. Ніхто з іх не акцэнтаваў увагу на гэтым, а толькі яны, ім цікава расказаць, давесці і павярнуць размову так, каб паказаць, які кепскі Трамп, якая кепская адміністрацыя ЗША і как дрэнна, што яны ўлезлі ў Іран. Разумееце, гэта сімптом, я вам скажу, сябры, гэта сімптом дэградацыі, мусіць, вось гэтага медыяполя еўрапейскага, калі вось гэта ідэалагізаваны гэты пункт гледжання, я его весь час называю левацкім, хаця я зноў жа паўтаруся, што я лічу гэты падзел на левае правае састарэла ўжо на сённяшні дзень, але пакуль што воўк павестка яшчэ ее называюць, пакуль што іншых азначэнняў няма, так, то бок гэтыя людзі, яны азадачаныя палітыкай ідэнтычнасці, палітыкай крытыкі ўсяго, што яны лічаць правым, ўсяго, што яны лічаць кансерватыўным, і паколькі паколькі іранскі рэжым, ён антыамерыканскі, у іх ідзе на падсвядомым узроўні сімпатыя да гэтага рэжыму. Калі быў забіты Хамейні, Нью-Йорк Таймс, калі не памыляюсь, гэта была Нью-Йорк Таймс, абвесціла аб ягонай смерці загалоўкам, што забіты hardline cleric, то бок жорсткі рэлігійны лідар. Разумеете? Не забойца 40 тысяч человек, не маньяк в чалме, разумеете? Не человек-кат, адморозок, тыран. Жорсткі рэлігійны лідар. А піетэт да яго таму такі, таму што... Чаму такі? Таму што іранская дзяржава вельмі спекулюе на антыімперыялістычнай, сацыялістычнай рыторыцы і вельмі крытыкуе ЗША. А у амерыканскіх левых таксама у модзе крытыкаваць сваю ўласную краіну, ЗША. Прыкра гэта ўсё, і прыкра я бачу, уяўляю прыблізна, што мусіць адчуваць Рэза Пехлаві, калі ён прыехаў у краіну, якая пастулюе сваімі галоўнымі прынцыпамі Украіны, дакладней. Грамадзянскія правы, грамадзянскія свабоды, правы жанчыны ў тым ліку, дэмакратыю. А па факце ейныя журналісты гэтай краіны, іх гэта не цікавіць. Іх цікавіць зусім іншае. Іх цікавіць прадставіць толькі ў кепскім свеце Трампа і пракрытыкаваць яго за тое, што ён парушыў міжнароднае права. Гэта вельмі прыкра. Ладно, паедзем далей. І вось навіна, таксама пра якую хацеў бы актыўней пагаманіць сёння, ужо пасля яе мы перайдзем да такіх асноўных блокаў. Дзяржаўная прапаганда беларуская паведаміла, што адбыўся судовы працэс у Верховным судзе Рэспублікі Беларусь па справе Антанаса Гецявычуса па абвінавачванню яго па артыкуле 127 крымінальнага кодексу. Вось, хто такі Антанас Гецявычус? Гэта адзін з кіраўнікоў 12-го ахоўнага батальёну, які быў сфарміраваны ў 1941 годзе ў Коўна, які удзельнічаў у карных аперацыях пад эгідай СС і Вермахта і знішчаў беларускае насельніцтва. Вось.
Што адбылося пасля? У рамках вось гэтай вось справы клоунскай, чаму клоунскай, я пазней скажу, аб генацыдзе беларускага народу ў гады Вялікай Айчыннай вайны, яму учора вынеслі абвінаваўчы прысуд. І вось я вам цытую аўтарку гэтага артыкулу у прапагандысцкіх СМІ Людмілу Гладкую. Ну, дакладней, не саму Гладкую, вядома, а той тэкст, які ёй згенераваў чат GPT, які яна опубликовала от своего имя. Находясь на оккупированной территории БССР в составе полицейского формирования, исполнял преступные приказы нацистского руководства, ну, обвинуваченным. Действуя лично и отдавая приказы подчиненным, на территории Минской и Мирской области Дзержинск, Слуцк и Слуцкий район расстреливал, вешал и закапывал заживо людей, лишил жизни не менее 6012 человек, в том числе 31 малолетнего ребенка. Што было далей з гэтым чалавекам? Пасля заканчэння вайны ён збег на захад і змяніў сваё імя на Антон Гецас. Был Антанас Гецавічус, стал Антон Гецас. Пасяліўся ў Эдинбургу, працаваў як інжынер на шахтах, пасля чаго адкрыў там небольшой гатэльчык і спакойненька сабе жыў да 1986 года. Што для нас вельмі цікава, это тое, што гэты чалавек, нацысцкі злачынца, ён памёр у верасні 2001 года, 25 год таму. А нашыя суды, пракуратуры, СМІ і весь дзяржапарат праз 25 год вырашыў яго да чагось прысудзіць. З адной толькі мэтай, з адной адзінай мэтай зрабіць вось гэты матэрыял у СМІ. Уявіце сабе, для таго, каб засудзіць мёртвага чалавека, якога ўжо няма ў жывых, былі патрачаныя працоўны час следователя, працоўны час пракурора, працоўны час суддзі, ну, вядома, папера, электрычнасць, бензин і все это сопутствующие выдаткі, спадарожныя выдаткі. Усё, вядома, з дзяржбюджэта, з нашых з вами кішэняў. Аўтарка артыкулу Людміла Гладка, ну, она вядомая хлуселька, піша, што за абыякавасці еўрапейскіх уладаў яго, маўляў, не змаглі прыцягнуць да адказнасці. Ну, агульны наратыў такі: Еўропа абараняе нацыстаў. Вось ён сядзеў у Великабрытаніі, Великабрытанія не хацела яго выдаваць. У сваім артыкуле у савецкай Беларусі яна, праўда, забылася прыгадаць, забылася ў дукосе прыгадаць, што Гецавічус, будем Гецас яго называць для прастаты па ягоным другім прозвішчы, схаваўся з Шатландыі толькі дзякуючы таму, што змяніў імя. Яму ніхто не даваў абароны, як даюць беларускім уцекачам зараз у Польшчы. Яшчэ ў 1986 годзе яго месцазнаходжання выявіў фонд Сімона Візенталя. Об этом таксама ні слова ў ейным артыкуле разгромным у двукосе, а па тым, як бравы беларускі суд асудзіў нацысцкае злачынства. У 1992 годзе, там жа ўжо ў Великабрытаніі, ён прайграў суд з брытанскай тэлекампаніяй STV, якая назвала яго вайсковым злачынцам. Ён падаў на іх грамадзянскую позву, але яны змаглі давесці, што яны абгрунтавана яго так назвалі. Чаму яго не асудзілі ў Великабрытаніі за гэтыя забойствы? Таму што, не таму, што Брытанія патворствавала нацыстам, а таму, што да 92 года у іх шоў суд з брытанскай гэтай кампаніяй. Это таксама вельмі моцна ўплывала па брытанскім заканадаўстве, не дазваляла пачаць супраць яго крымінальны працэс. Акрамя таго, да 91 года, пакуль не быў прыняты так званы War Crimes Act, Брытанія ўвогуле не магла па законе асудзіць чалавека за злачынствы, здзейсненыя не на яе тэрыторыі. Вось, дарэчы, фотка гэтага Антанаса. Далей. Зараз мы его зменшым вось так. Згодна з правам усіх дэмакратычных краінаў, чалавека не могуць выдаваць у краіну, дзе
притым неважна, у чым яго абвінавачваюць, дзе ён можа падвергнуцца бесчалавечнаму абыходжанню і дзе у дачыненні яго не будзе справядлівага суда. А СССР, безумоўна, такой краінай з'яўлялася. Веры архівам КДБ не было ніякай, а менавіта ў архівах КДБ і знаходзілася абсалютная большасць усіх дакументаў, якія пацвярджалі вінаватасць Гецаса. Ну і, канешне, сваю ролю сыграла, што ён сапраўды меў праблемы са здароўем, некалькі інфарктаў, і ён гэтым вельмі ўдала карыстаўся. Але ў 2001 годзе менавіта Літва запатрабавала ягонай экстрадыцыі у Літву для таго, каб там яго ўсудзіць за ўдзел у нацысцкіх узброеных фарміраваннях, у калабаранцкіх. Але, канешне, пра гэта ні слова, ні паўслова ў артыкуле гладкай. Навошта? Выснова з гэтага у нас такая, што дэмакратычная краіна сапраўдная, яна абараняе ў рэальнасці ўсіх. Неважна, хто ты, неважна, які ў цябе бэкграунд, пакуль твая віна не даказаная законам, цябе нікуды не могуць, нічога не могуць з табой зрабіць. Канешне, з гэтага бываюць і мінусы, калі сапраўдныя злачынцы могуць застацца беспакаранымі. Вось як з Гецасам адбылося. Існуе празмерны бюракратызм, які зацягвае прыняцце рашэнняў. Чаму, бачыце, 15 год люфт паміж тым, як яго ўскрыў гэты фонд Сімона Візенталя, і між тым, як ужо падала паперу на экстрадыцыю Літва. Ён проста не дажыў да гэтай экстрадыцыі, ён кракнуў у 2001 годзе. Так вот, ўсё ж такі я лічу, што празмерны бюракратызм хай лепш абараняе чалавека ад несправядлівага пакарання і дзяржаўнага гвалту, чым не будзе увогуле ніякай законнай працэдуры і будзе, як у Беларусі, інагда не да закона. А вось все самае цікавае. Вось такі это нас суд беларускі, самы справядлівы суд у свеце, дзе асудзілі учора гэтага Гецаса, прызналі вінаватым. Ну добра, хоць у калоніі гады не назначылі. Па факце, змагар за памяць вялікай адчыннай вайны, вялікі Александр Лукашенко, вялікі змагар за савецкую спадчыну Александр Лукашенко, кіруе Беларусю з 1994 года. У яго было 7 год, каб ініцыяваць крымінальны пераслед былых нацысцкіх злачынцаў у Беларусі. Ва ўсіх тагачасных генпракурораў і суддзяў Верховнага суда, якія зараз крычаць: «О, будем судить нацистских преступников, неважно, что они сдохли 25 год тому». У іх было 7 год, каб у Великобритании запросить экстрадыцыю чалавека, які забіў 6 тысяч беларусаў на тэрыторыі Беларусі. І у іх было 7 год для того, каб зладзіць гэтыя працэсы судовыя, прыгожыя, калі ён яшчэ быў жывы, а не зараз, калі ён памёр праз 25 год таго, як ён памёр. Але ім было наплюваць. Хаця Гецас здзяйсняў злачынствы на тэрыторыі Беларусі, а не на тэрыторыі Літвы. Але яны гэтага нічога не зрабілі. А зрабіла это фашысцкая Літва, да, як яны яе ў прапагандзе называюць. А нашыя чыноўнікі ўсе зараз урачыста дуюць шчокі пра генацыд беларускага народа, але ўсім ім да 2020 года было наплеваць на гэты так званы генацыд, таму што ўвесь гэты наратыў пра забойствы беларусаў немцамі, пра генацыд беларускага народа, ён быў створаны толькі для таго, каб замазаць брудам беларускі дэмакратычны рух. Што паколькі у нас БЧБ сцяг, які 3 гады выкарыстоўваўся калабарантамі, паколькі частка беларускіх нацыянальных сілаў пашла на калабарацыю з немцамі падчас Другой сусветнай вайны, яны хочуць нас, дэмакратаў, прымазаць да нацыстаў і нацысцкіх злачынстваў. Толькі дзеля гэтага і быў пачаты гэты наратыў. Ну і яшчэ мусіць, можна сказаць, для таго, каб ачарніць захад, бо у іх вельмі папулярная зараз тэзіс аб тым, што на баку вермахта ваявала больш грамадзян Еўропы, чым у сілах супраціву. Што не дзіўна, таму што у вермахта былі
канкрэтныя сілавыя рэсурсы для мабілізацыі насельніцтва на пакораных тэрыторыях, а ў французскага і любого іншага супраціва такіх сілаў не было. Вось. І поэтому вся эта лухта про геноцид беларускага народа была размута і размываецца толькі зараз. І вось, як бачыце, столькі сродкаў нашых бюджэтных было патрачана для таго, каб зладзіць гэта абсалютна бутафорскі клоунскі працэс, які мне асабіста нагадвае, як у сярэднявеччы, ведаеце, там свінняў маглі судзіць, потым рэальна іх там казнілі, свінняў, кураў, за калдаўство судзілі жывёлаў, потым казнілі іх, там прах спальвалі і потым закапвалі этот прах. Понимаете? И все только для того, каб зрабіць гэты загаловак і пракрычаць сваю вось эту хлусню. Яны нават не змаглі праўдзіва апісаць гісторыю пераследа гэтага Гецеса, а факт у тым, што яго ніхто не абараняў, а проста дэмакратычныя, па-сапраўднаму дэмакратычныя брытанскія законы дазвалялі яму пазбягаць доўгі час экстрадыцыі, бо ён быў грамадзянінам Великабрытаніі. Вось, і проста яму, можна сказаць, пашчасціла не дажыць на гэтай экстрадыцыі, а экстрадавала яго Літва. Хацела экстрадаваць, да? Беларускай ролі тут яе фактычна не было. Вось, зараз мы пераходзім да пункту пра беларускую фінансавую піраміду. Я пакуль пагляджу чацік, ну, я ўжо і так адным вокам бачу, што актыўнасць в чаце невялікая, Снежка, Дарога, Маймеме, Slice of Life і Бродяга. Вітаю ўсім. Бродягі таксама здарова з Барысава. 32 чалавекі нас глядзіць. Сябры, перад тым, як мы перайдзем да пытанняў фінансавых, беларускага бюджэту і таго, як нас хоча пастрыгці Лукашенко, пару словаў аб пытаннях фінансавых маіх асабістых. Калі вы хочаце, каб нашыя стрымы глядзела больш людзей, калі вы хочаце, каб беларускае слова, беларуская палітычная аналітыка сягала большай аўдыторыі, каб я мог распаўсюджваць, несці далей слова праўды, пашырацца, калі ласка, данатце. Паглядзіце на рэквізіты ў апісанні. Мне патрэбная ваша падтрымка. Без яе мне будзе вельмі цяжка працягваць справу. Канешне, я буду працягваць у любым выпадку, але у мяне вельмі шмат планаў, і паверце, тое, што я раблю зараз, гэта добра, калі 15% ад таго, што я мог бы рабіць, каб у мяне было дастаткова грошаў. Вось, іх няма у той колькасці, у якой яны патрэбныя. Я хачу сказаць аграмадны дзякуй тым данацерам, патронам на кофі, на патрыоне, хто ўжо да мяне далучыўся, ўжо спансуе. Вы малайцы, аграмадны вам дзякуй. Аднак, канешне, аб'ектыўна гэтага недастаткова. Таму, сябры, у каго ёсць такая мажлівасць, далучайцеся. У версіі вы бачыце Patreon. Канешне, ідэальна гэта рэгулярная падпіска, пачынаючы ад 5 еўра за месяц, увогуле ніякай праблемы няма. Я думаю, калі у вас ёсць такая возможнасць далучыцца да маіх супорцераў, будзе яшчэ шмат чаго зроблена разам, і паверце, плён з нашай працы будзе. Дзякую вам, што праслухалі гэты абавязковы інтэрмішн. Паехалі далей. Што вы... Я ўжо вам пералічыў цікавыя эканамічныя навіны апошняга тыдня, а менавіта павышэнне ўцельзбора, падзенне сярэдняга заробку за студзень і снежань, якое дагэтуль не аднавілася, жаданне Лукашэнкі прыбраць найбольш стратныя установы аховы здароўя і лічбавая маркіроўка на безалкагольныя напоі і сокі. Яшчэ адна пятая навіна, якая кладзецца ў гэтую канву. Гэта змены ў пенсійным заканадаўстве. Зараз у нас у Беларусі ідзе ўсё большы рух у бок накапітельнай сістэмы пенсіі. То бок зараз можна адкладаць са сваёй, зроблена мажлівасць страхаваць свае пенсіі. Для чаго гэта зроблена? Раней адлічваўся толькі 1% з ФСЗН, са рэгулярнага заробку, так, ён шоў у ФСЗН, і да 3% мог таксама дакідаваць працадаўца.
Зрабілі новую сістэму, мажлівасць страхаваць свае пенсіі. Нагода такая, што паколькі пенсіі невялічкія, у некаторых ажно 2 разы падае, я зараз нават працытую, у 2 разы падае ўзровень жыцця пасля пераходу на пенсіі. Добрая дзяржава наша, добры прэзідэнт з вялікай літары абавязкова выпусціў указ о добровольном страхаванні дополнительной накопительной пенсии, які дазваляе стварыць падушку фінансавай бяспекі. І далей на вельмі цяжкай бюрократычнай мове артыкул СБ доўга апісвае аб тым, як это выгадна, як гэта карысна аддаваць па пэўным тарыфе 3+3 свае грошы дзяржаве. На стадии заключения договора участник программы добровольного страхования должен определить, какой процент своей заработной платы станет ежемесячно отчислять для будущей второй пенсии, а также срок ее выплаты – 5 или 10 лет. До 10% заработка с последующей ставкой рефинансирования. В последующем за нее выплачиваются проценты в количестве ставки рефинансирования. Сейчас она складает 9,75%. Это и есть то страхование пенсии, якое так старанно рекламує СБ, об яким выпустил указ Лукашенко. Забрать деньги раньше наступления общеустановленного пенсионного возраста нельзя, даже при досрочном выходе на пенсию. Заявление на оплату дополнительной пенсии также можно написать онлайн. По состоянию на середину апреля заключено 76 тысяч договоров дополнительного накопительного пенсионного страхования. З іх толькі 265 чалавек ужо дасягнулі пенсійнага ўзросту. Ну і далей апісваюць рэакцыі захопленых пенсіянераў, як яны абралі эту опцыю, як яны шчаслівыя, як іх проста засыпала грашыма, яны могуць сабе дазволіць зараз проста ўсё. А зараз разбіраем, што гэта ўсё значыць. Я вам пералічыў дробныя моманты, з якіх дзяржава спрабуе стрыгці грошы. З бізнеса ў першую чаргу, бо яго больш што можна састрыгці, і з насельніцтва ў другую чаргу. Якія важныя нюансы гэтага? Дзяржава цудоўна разумее, што нельга забраць усё адразу, бо будзе бунт, як адбылося ў 2017 годзе з дармаедскім падаткам, калі рэзка залезлі ў кішэні людзям на адносна невялікую суму, і тым не менш гэта выклікала масавую незадаволенасць. І таму яны крышачку там, ага, тут 7%, тут маркіровачка, тут мы прапануем вам, аддайце-ка вы нам адлічэнні з вашай пенсіі ў наш страхавы фонд. Крышачку пазней скажу, навошта яны патрэбныя. Вось. І яны засцерагаюцца залезці прама ў кішэню спажыўцам, а робяць гэта праз бізнес. То бок бізнес залазіць, адымае гэтыя грошы, а дзяржава ўжо ў сваю чаргу адымае ў бізнеса. То бок такая больш хітрая схема, таму што каб незадаволенасць перакладалася на прадпрыемствы, якія ствараюць тавары і паслугі, а не непасрэдна на дзяржаву. Што да пенсіі? Чаму яны зачапіліся за гэту накапительную пенсійную сістэму? То бок існуе ўвогуле дзве пенсійныя сістэмы: накапляльная і салідарная. Салідарная гэта калі тыя, хто працуюць зараз, аплачваюць пенсію, так, пенсійнае жыццё тым, хто ўжо не працуе. Але гэта перастае працаваць, калі старэе насельніцтва. Беларусі насельніцтва старэе вельмі імкліва. Поэтому мы пачынаем па крысе пераходзіць, перакладаць адказнасць за утрыманне чалавека у пенсійным узросце на самога чалавека. Гэта больш капіталістычны падыход. То бок, да, вы можете зразумець, што салідарны падыход ён больш умоўна сацыялістычны, гэта нашчадак як бы Савецкага Саюза, сацыяльнай дзяржавы, рэшты якой Лукашенко захаваў. І другі гэта вось больш капіталістычны. Ты сам за сябе парышся, складаеш дзесьці свае грошы ў нейкім пенсійным фондзе, і ён тебе потым гэтыя грошы выплачвае. Зразумела, у кожнай сістэмы ёсць свае плюсы і свае мінусы.
Але ў Беларусі мы бачым эрозію механізмаў сацыяльнай дзяржавы. Гэта адбываецца з-за старэння насельніцтва, што ўжо не так шмат дарослых людзей, якія могуць атрымліваць такую колькасць пенсіянераў. Салідарная сістэма перестала спраўляцца, што яны самі прызнаюць у тым артыкуле. Адбываецца масавы ад'езд працаздольнага насельніцтва. Одну толькі Польшу зараз, у одной толькі Польшы зараз 139 тысяч беларусаў з дазволам на жыхарства часовым. Ось 139 тысяч. Это все працаздольныя людзі практычна. Яны замест таго, каб фінансаваць беларускіх пенсіянераў, яны пазвалівалі ў Польшу. Разумееце, чаму зараз такая лютая прапаганда ідзе па ўсіх каналах, это чтобы не едьте в Польшу, там ужасно, съедят вас, убьют, згвалцяць, яшчэ нешта. Што яшчэ цікава ў гэтым законе, які указе, які быў прыняты, это то, што як я ўжо падкрэсліў, што забраць грошы датэрмінова нельга, нават калі ты датэрмінова выходзіш на пенсію. То бок гэта натуральная пастка. Табе 45, на пенсію выходзіць 63. Ты ходзіш выйсці датэрмінова ў 60. Галяк, твои грошы застаюцца ў дзяржавы. Таксама ты не можаш змяніць месца жыхарства. У выпадку пераезду ў іншую краіну ты губляеш все. Ну как ты пераедзеш, калі ў цябе несколько там тысяч ці нават десяткаў тысяч долараў ляжаць на рахунках дзяржаўнай арганізацыі, якія ты не можаш зарабляць. Это якар. Якар для таго, каб трымаць людзей у Беларусі, каб яны не з'язджалі. Бачыце, як дзяржава кубаторыць для таго, каб застопіць вось гэтыя вось працэсы. І потому что калі нікога не будзе ў Беларусі, некаму будзе аплочваць ментоў і утрымліваць гэты механізм контроля. Інфляцыя. Вось таксама цікавы момант. Вось паглядзіце дадзеныя па інфляцыі ў Беларусі. Вы можете бачыць, што зараз я расцягну. У 2024 годзе яна склала 5,8%. А ў сярэднім, ну там вялікі скачок быў з 10 по 12 год, а ў сярэднім, ну вось у межах ад 5 до 10%. І вось нам абяцаюць рост унёскаў на ўзроўні 9,75%. То бок нават у самым лепшым выпадку, пры ўмнажэнні твайго вклада будзе абсалютна мізэрным. А толькі самы малейшы крызіс, а вы бачылі, што былі гады, калі інфляцыя за 10, за 15% сягала. Самый малейшы крызіс, все, твоим накопленням конец. Это такі лохатрон, фактычна, што адбываюцца. Яшчэ один важны момант, што все страхавыя фонды, а ў нас манаполіст на страхавым рынку, які страхуе жыццё, які пенсійным страхаваннем займаецца, гэта кампанія Стравіта, вядома дзяржаўная, вядома кіруе ёй чыноўнік. І яны, гэтыя фонды, ім цэлым шэрагам забараняльных мераў, абмежаванняў, прапісаных у пастанаўленнях Міністэрства фінансаў і указах прэзідэнта, забаронена укладаць, інвеставаць грошы кудысь за межы Беларусі. То бок все мусіць, прамой забароны няма, але такім чынам выбудаваныя абмежаванні, што гэта зрабіць амаль што немагчыма. Яны абавязаны укладаць у каштоўныя паперы, у каштоўныя металы, у банкі на тэрыторыі Беларусі. То бок гэтыя все грошы могуць варыцца толькі ў Беларусі. Фактычна, што адбываецца? Што гэта беларуская дзяржава, гэта адна вялікая фінансавая піраміда. Яны беруць у грамадзян, якія даюць свае пенсійныя накапленні, страхавыя унёскі, бяруць грошы для таго, каб фінансаваць свае сённяшнія патрэбы, латаць дзіры ў бюджэце зараз. І бяруць пад такім умовам, пад такой умовай, каб ты не мог іх забраць. Гэта так званыя доўгія грошы. Ты іх аддаеш, і вядома, што гэтыя страхавыя ўнёскі, которые гэтыя пенсіянеры будуць, 76 тысяч пенсіянераў аддадуць сваёй дзяржаве, яны не будуць проста ляжаць. Яны, дзяржава, іх кудысьці пусціць у абарот. Разумееце, на фінансаванне самой сябе, сваіх патрэбаў, заробкаў ментам, новых турмаў, новай тэхнікі для спецслужбаў і ўсяго такога іншага, разумееце? І вось чаму я размясціў гэтую піраміду на самнелі, што проста ў нейкі момант вельмі образна прыйшло гэтае асэнсаванне, да, што за прыватную асобу за стварэнне фінансавай піраміды, што такое фінансавая піраміда, гэта такі фінансавы інстытут, пры якім выплаты укладчыкам пазнейшым
даюцца за кошт ранейшых укладчыкаў. А калі хаця б невялічкая частка захоча адразу забраць свае грошы, без грошаў застануцца ўсе, ліквіднасць адразу ўзнікае. І вось гэтая фінансавая піраміда, гэта вялікі дзяржаўны лохатрон, і быў запушчаны Лукашенко і ягонымі чыноўнікамі. То есть гэта не нармальная рынкавая эканоміка, гэта не нармальны механізм, які дазваляе жыць, развівацца і памнажаць даброты для насельніцтва. Гэта сістэма, у якой на самым першым месцы стаіць, канешне, утрыманне ўлады невялічкай групы людзей, гэта злачынныя групоўцы. Вось. Ну, в прынцыпе, усё, што я хацеў сказаць па гэтаму адпыльвачу, які высмоктвае грошы з кішэняў беларусаў. Так. Па ранейшаму няма пытанняў, 34 чалавекі глядзіць. Я здагадваюся так, што з этих 34 чалавек, конечно ж, большасць глядзіць з Беларусі. І таму ў чацік не пішуць. І это насамрэч пацвярджае статыстыка майго Ютуба па айпішнікам, канешне, да. В Беларусі людзі глядзяць, і это вельмі моцна радуе. Ну ладно, вы не саромецеся ў любым выпадку пісаць пытанні. Вось, на ўсё, што паспею, на ўсё адкажу. Так, гэта мы стрымім з вами ўжо... Зараз поглядим, я ж пообещал у тайминг укладываться. Что-то мне не показывает. Что? Показываю колькі часу. Ладно, пофиг. Ідзем далей. Санкцыі. Вельмі добрая навіна, гэта тое, што на днях быў прыняты 20-й пакет санкцый супраць Расіі і Беларусі. Што для нас важна і чаму я лічу гэта перамогай? Значыцца, у гэты пакет санкцый 20 увайшлі 36 гаспадарчых суб'ектаў, агулам расійскіх і беларускіх, і 46 судоў. Ужо Еўразвяз па ўсім бачна рыхтуе глебу пад поўную забарону марской перавозкі нафты Расіяй. Упершыню за 20 пакетаў ЕС прымяніў інструмент супрацьдзеяння абыходу санкцый, забараніўшы экспарт любых станкоў з лічбавым праграмным забеспячэннем і радыёапаратуры ў Казахстан. Бо, як кажа ЕС, існуе высокая рызыка таго, што гэтыя тавары будуць рээкспартаваныя ў Расію. І другая навінка, гэта упершыню пад санкцыі ўвайшлі сумесныя беларуска-кітайскія прадпрыемствы. Гэта сумесная ТАО Волат-Сандзян, ЗАД беларуская нафтавая кампанія, наш БНК, і кітайская кампанія China Space and Young Group. Чаму я лічу гэта перамогай, сябры? Як гэта адбываецца? Увогуле інфармацыю аб удзеле беларускага ВПК ў вайне актыўна збірае Белпол. Яны зрабілі некалькі выпускаў «Аружейны барон», якія я ўсім раю, дарэчы, паглядзець, і яны гэта перадаюць экспертам і дзесіжн-мейкерам у Еўропе. На палітычным узроўні гэту ўсю інфармацыю таксама актыўна пушыць офіс Святланы Ціхановскай, НАУ і асабіста Павел Латушка. Вось ён, мне прынамсі такое склалася ўражанне, спецыялізуецца па прасоўванню санкцый, бо яму дазваляюць гэта рабіць ягоныя кантакты на высокім узроўні. Такім чынам, мы маем сітуацыю, калі беларускія эмігранцкія структуры маюць канкрэтны ўплыў на прыняцце рашэнняў сусветнымі актарамі. Падкрэслю, сябры, такога нікога не было. За 36 год беларускага дэмакратычнага руху такога ўплыву беларусаў эміграцыі на прыняцце рашэнняў не было. Гэта, конечно, вельмі добра для нас. Это нагода не опускаць рукі і працаваць надалей, мацаваць свае структуры ў эміграцыі. Што такое санкцыі ўвогуле? Гэта павелічэнне тратаў на адзінку прадукцыі. То бок, многія гавораць, ой, санкцыі ні на што не ўплываюць, яны там абыходзяць, яны праз Рашку абыдуць, праз Кітай абыдуць. Так, абысці можна тэарэтычна ўсё, тым больш, калі побач Расія і праз Расію ходу Кітай. Але ўдаражэнне адбываецца кратнае, у некаторых выпадках канкрэтна кратнае. Я памятаю, калі забаранілі клайпецкія парты для Беларусь-Калия, вся пропаганда наша кричала, ой, да нам наплевать, да мы в Мурманск поедем, в Архангельск поедем. Да, поедем, але потым высветлілася, што это ледзь не в 2 ці 3 разы даражэй атрымоўваецца давесці да архангельскіх партоў гэты калій альбо да клайпецкіх, разумееце? Гэта істотна падвышае траты і убівае канкурэнтную перавагу беларускіх кампаній, якія прыносяць валюту
рэжыму Лукашэнкі. Колькасць валюты, якая плыве да рэжыму Лукашэнкі, значна зніжаецца. Гэта вельмі важна. Гэта адна з тых немногіх рэчаў, якія беларускія палітычныя структуры могуць рабіць тут у эміграцыі. Санкцыі такім чынам зніжаюць колькасць кэша у рэжыма і запавольваюць ягонае развіццё. Многія блытаюць і не разумеюць, гавораць, што вось смотрите, колькі год уже санкцый, а рэжым дагэтуль не скінулі. Санкцыі не вводзяцца для скідання рэжыма. Іранскі рэжым 47 гадоў пад санкцыямі, так, але яны зводзяцца для запавольвання развіцця. Меней зробяць, меней створаць, у нашым выпадку меней снарадаў, меней баявой тэхнікі, якая пойдзе ў Украіну і не заб'е, не пойдзе дакладней ў Украіну і не заб'е украінцаў. Вось, таму эфект ад іх адназначна ёсць, адназначна існуе, і тое, як беларускія дыпламаты, беларускія рэжымныя сілы і спецслужбы ўсе на свеце змагаюцца за тое, каб гэтыя санкцыі адмяніць, гэта лішняе пацверджанне таму, што санкцыі працуюць і яны па рэжыму б'юць балюча. Акрамя таго, сябры, санкцыі гэта валюта для гандлю. У пакет, ёсць разница. Один пакет, правда? Один пакет санкцый, ці 20. Згадзіцеся, калі ў цябе этих пакетаў, уявім себе их як пластиковые пакеты, да, полиэтиленовые, что ты можешь обменять на 20 пакетаў, а што можаш на один. І калі б не было гэтых санкцый, на каго б памянялі меня і іншых палітвязняў? Вельмі шкада, што людзі, якія ратуюць за зняцце санкцый і паразумення з рэжымам Лукашэнкі, гэтага бадай што не разумеюць. Ну і вельмі добра это тое, што дадалі Кітай, кітайскія прадпрыемствы ў гэтыя санкцыі. Тэарэтычна гэта магло б нават падштурхнуць Кітай да таго, каб ён хутчэй вырашаў праблемы для таго, каб ён націскаў на Лукашэнку, каб ён вырашаў свае праблемы з захадам, каб знялі санкцыі з кітайскіх кампаній, бо кітайцы яны вельмі прагматычныя, яны перш за ўсё глядзяць на прыбытак, гэта іхняя першачарговая задача і праблема, то бок, каб у іх не падалі прыбыткі, каб у іх ішоў стабільны прыток капіталу, все круцілася, заводы працавалі і гэтак далей. Менавіта таму іх вельмі парыць, калі б'юць па іхніх бізнес-інтарэсах. І як была сітуацыя з польскай мяжой, калі яе закрылі, і Кітай націснуў на Лукашэнку, ідзі, давай дамаўляйся з палякамі, каб яны адчынялі гэтую мяжу, таму што нашыя тавары стаяць, гэта прастой, гэта мільённыя страты. Вось, і можна тэарэтычна разлічваць, што калі гэтыя страты ад гэтых санкцый у дачыненні да Волат Сяньцзян, БНК і China Space Shenzhen Group будуць дастаткова балючымі, што і Кітай уключыцца ў гэтую гульню і націсне на Лукашэнку, каб той хутчэй ішоў на нейкія кампрамісы з еўразвязам, які ўводзіў санкцыі. Зрэшты, ўсё, што я хацеў сказаць, сябры, я бачу пытанняў пакуль што няма. 31 чалавек нас глядзіць, стабілізавалася аўдыторыя на ўзроўні 30 з чымсьці чалавек і 800 праглядаў за тыдзень. Я вельмі рады, сябры, што вы былі са мной, што вы прыйшлі, паслухалі, павіталіся, хоць і не было пытанняў, але, спадзяюся, тое, што я сёння накапаў, тое, што я сёння разабраў, было для вас цікава. На канале будзе вельмі шмат цікавых відэа. Хутка напісаныя сцэнарыі, кое-што ўжо адзнята. Сачыце, я не буду часціць, як звычайна, раз на тыдзень прыблізна буду выпускаць відэа, можа дзесьці часцей. Знятая ўжо апошняя 5-я частка гарадзенскай крыты, я ведаю, што вельмі многія чакаюць, яна будзе 59 хвілін, просто я чакаю яе заліць, каб вытрымліваць пэўны графік. Папярэднюю частку 4-ю паглядзела дастаткова колькасць людзей, і будзе залівацца 5-я. Дзякуючы вам, дзякуючы вашай падтрымцы, вашым лайкам, вашым рэпостам, праца ідзе, будзе ісці да таго часу, калі мы не вызвалім Беларусь, а мы яе вызвалім абавязкова. Дзякуй вялікі, сябры, што былі побач са мной, што прыйшлі на гэты стрым. Калі ласка, не спыняйцеся, нічога не бойцеся, ніколі не апускайце рукі, памятайце, што мы разам, мы абавязкова пераможам.